250 мільёнаў еўра такога падтрымання просяць ад заходніх партнёраў беларуская грамадзянская супольнасць з часткаю дэмсілаў. Падавалася б, чвэрць мільярда еўра, грошы немалыя. Але калі ўлічыць, што разлічаныя яны на 3 гады і дзеляцца паміж 6 прыярытэтнымі кірункамі, выходзіць 83 мільёны еўраў на год на ўсіх. Ці дастатковы гэта ўліванні для развіцця грамадзянскай супольнасці ў выгнанні і падтрымання тых, хто застаецца ў Беларусі? Разбярэмся. Ініцыяваў драфт грантавай заяўкі на падтрыманне праваабарончых, адукацыйных ініцыятываў, культурніцкіх праектаў, медыяў, бізнесу і недзяржаўных арганізацыяў офіс Святланы Ціханоўскай. Яго прэзентавалі Еўракамісію ў Брусэлі. Стала яно магчымым дзякуючы знаёмству Святланы Ціханоўскай, сустрэчам яе з Урсулай фон дэр Ляйен, прэзідэнтам Еўрапейскай камісіі, калі была дамоўленасць пра тое, што трэба цяпер не еўрапейцам ацэньваць, што трэба грамадзянскай супольнасці Беларусі, а грамадзянская супольнасць Беларусі сама можа сказаць, што і патрэбна. Дапамог кансультацыямі ў працы над дарожнымі мапамі спікер каардынацыйнай рады Андрэй Ягораў, які да гэтай пасады адказваў за кірунак міжнароднай дапамогі ў офісе Святланы Ціханоўскай. У гэтым годзе мы больш давалі ініцыятывы для саміх арганізацый, якія працуюць у гэтых сектарах, дзе яны стваралі там свае дакументы, а потым кансультавалі іх у гэтым сектары са сваімі калегамі. Для некаторых там сектароў гэты працэс займаў некалькі месяцаў. У выніку у кожнай галіне працоўная група вызначыла прыярытэтныя накірункі і сумы, неабходныя для іх ажыццяўлення. У перыяд на 3 гады на культуру папярэдне замовілі 18 мільёнаў еўра. І гэта найменшы бюджэт з усіх сегментаў. На патрэбы беларускага бізнесу ў эміграцыі 25 мільёнаў еўраў. На развіццё грамадзянскай супольнасці 30 мільёнаў. Найбольшыя сумы ў кірункаў правы чалавека, адукацыя і незалежныя медыа. 3 галоўныя часткі. Emergency needs, то бок тэрміновая дапамога, sustainability needs, то бок дапамога накіраваная на то, каб забяспечыць устойлівасць тых грамадзянскіх арганізацый, якія займаюцца пытаннямі адукацыі. Гэта development needs, то бок тое, што звязана з развіццём. Гэта, хутчэй, наша ўяўленне пра тое, якія сродкі патрэбны для таго, каб медыа-сектар захаваўся. Каб хаця б тыя медыа, которые існуюць на дадзены момант, яны працягнулі працу і па-ранейшаму ўплывалі на Беларусь. Каб мы маглі атрымліваць інфармацыю з Беларусі і даносіць яе да беларускай аўдыторыі. Безумоўна, у параўнанні з дзяржаўным бюджэтам гэтыя сродкі нязначныя. Гэтак на культуру сёлета ўрад Лукашэнкі вылучыў 182 мільёны рублёў. Сума ж, якую просіць грамадзянская супольнасць, у 10 разоў меншая, як і сродкі на медыа. А вось на адукацыю ў рэспубліканскім бюджэце краіны закладзена ў 26 разоў болей, чымся патрабуе грамадзянская супольнасць. Выдаткі дзяржавы на сілавы блок у 77 разоў перавышаюць бюджэт незалежных праваабарончых ініцыятываў. Гэтая дапамога для нас вельмі важная і вельмі недастаткова. Насамрэч, гэтых сродкаў павінна быць больш, а для таго, каб нам не проста падтрымліваць гэты рух, а для таго, каб перамагаць. І мы будзем працягваць працаваць з нашымі партнёрамі. У самым еўразвязе разумеюць, што датацыяў на развіццё беларускай грамадзянскай супольнасці недастаткова, каб пакрыць усе патрэбы, але і спыняць падтрыманне еўрапейскія краіны не намераныя. Вы ведаеце пра тое, што мы больш як гатовы інвеставаць у свабодную незалежную Беларусь. У тым ліку праз наш 3-мільярдны комплексны эканамічны план, які дапаможа беларускай эканоміцы неўзабаве перайсці на свабодныя рынкавыя рэйкі. Гэта акурат тыя сродкі, якія яшчэ ў 2021 годзе былі закладзены для Беларусі ў выпадку абрання шляху дэмакратычных рэформаў і мірных пераўтварэнняў. Этому не бываць! Але Лукашенко абраў утрымлівацца пры ўладзе любым коштам, страціўшы усялякае падтрыманне заходніх краінаў-донараў. Пачынаючы са жніўня 2020 года еўрапейскі звяз вылучыў больш за 100 мільёнаў еўраў. Яны ўжо паступілі на адпаведныя рахункі. Гэтыя грошы ідуць на падтрыманне беларускага народу, а дакладней на падтрыманне незалежных медыяў і разнастайных інстытутаў грамадзянскай супольнасці. У першую чаргу на аплату штодзённых фінансавых выдаткаў, юрыдычную кансультацыю, медычнай дапамогі, а таксама выдатку на пераезды. Падтрыманне таксама улучшае стыпендыі для студэнтаў вышэйшых навучальных установаў, а таксама малога бізнесу ў выгнанні. Аднак у справе станаўлення беларускага грамадства упэўненыя прадстаўнікі дэмакратычных сілаў. Нельга спадзявацца толькі на краіны захаду.
мы за кошт толькі міжнароднай падтрымкі не можам будаваць вось гэтыя альтэрнатыўныя інстытуты. Таму тут трэба вялікі ўдзел самога беларускага грамадства ў фінансаванні вось гэтай альтэрнатыўнай сістэмы. І так жыве грамадзянская супольнасць, і так яна падтрымліваецца. Ну і так мы мусім развівацца, звяртаючы больш увагі на свае ўласныя патрэбы. Бо на сёння няма гарантыі, што замоўленыя сумы паводле кірункаў будуць узгоднены краінамі-донарамі ў поўным аб'ёме. Ніхто не дае ніякай гарантыі, што яны будуць знойдзеныя, што мы захаваем вот такую колькасць выданняў, а не іншую, праз год, праз два, праз тры, што сітуацыя застанецца такой. Але на дадзены момант мы бачым медыасектар вось так. Аднак у палітычным асяродку ўжо паспела пракаціцца хваля незадавальнення пасля таго, як дакумент фактычна злілі ў публічны доступ. Адны вінавацілі офіс Ціханаўскай у прысваенні еўрапейскіх грошаў пад выглядам падтрымання грамадзянскай супольнасці. Маўляў, прадстаўнікі палітычнай структуры працэс ініцыявалі, на сустрэчы ў Брусэлі былі. Святлана Ціханаўская гэта для вялікай часткі беларусаў і тых, хто ўнутры краіны, і тых, хто апынуўся за мяжой, гэта аўтарытэт, гэта легітымны лідар, і таму натуральна, што Брусэль у гэтым выпадку звяртаецца да яе, бо іначай там ашалеюць, калі будуць выслухоўваць сотні чалавек. Абураюцца крытыкі Ціханаўскай закрытаму, фактычна таемнаму працэсу распрацоўвання дарожных мапаў ды кулуарнай іх прэзентацыі Еўракамісіі. Если мы говорим о разработке стратегического документа, как бюджет любой страны, он должен быть тогда прозрачный. Раз люди такие документы готовят, значит, они должны пройти общественное слушание, эти документы. И выявляются какие-то сектора, вот на такой-то сектор просим такую-то сумму. Хорошо, они могут там распределиться уже, может быть, и не надо там до имен конкретных называть, куда ушли, но процедура получения этих средств должна быть прозрачна. Это такое, коли нехта робіць ад нашага імя, але мы про этот працэс нічога не ведаем. То бок першае, што трэба было рабіць, гэта не абмяркоўваць дадзеныя дакументы ў Брусэлі ці ў Польшчы, ў Варшаве, калі адбылася сустрэча, абмеркаваць гэта з беларусамі. Зрэшты, распрацоўнікі не адмаўляюць, што сапраўды да рыхтавання дарожных мапаў былі прыцягнутыя не ўсе прадстаўнікі грамадзянскай ці палітычнай супольнасцяў. Працэс гэты ён адносна сенсітыўны ў пытаннях бяспекі, таму шырокіх адкрытых кансультацыяў не правадзілася. Яны былі дастаткова інклюзіўныя, але не кожная арганізацыя магла паўдзельнічаць у гэтых кансультацыях. Але мы хутчэй апіраліся тут на ініцыятыву знізу. Нават не меркаваліся да таго, што яны будуць адлюстраваныя, іх патрэбы, некая спецыфіка, якая датычыць менавіта палітычных структур, што яна будзе ў гэтым дакуменце. Тым не менш, самыя размовы з палітычнымі структурамі адбыліся. Яны сапраўды былі, і нават тыя людзі, якія выступаюць у медыа зараз з крытыкай гэта, яны былі таксама запрошаны да гэтага працэсу. Крытыкі ж патрабуюць, каб на міжнародным узроўні з заходнімі партнёрамі было абмеркаванне пытанняў прыярытэтных патрэбаў для Беларусі. Я знаю, что было обсуждение в Ахене, Вероника Цепкало обсуждала вопрос с фон дер Ляйен по поводу того, чтобы на базе Еврокомиссии, при поддержке Еврокомиссии провести стратегическую сессию по Беларуси. Я знаю, что эта ситуация, вопрос был поддержан. И ведем сейчас переговоры о том, чтобы такую стратегическую сессию провести, куда будут приглашены все, без исключения. Тое, што беларускія апазіцыйныя сілы дасюль не могуць гуляць у адну браму супраць рэжыму Лукашэнкі, палітычны аглядальнік Александр Класкоўскі лічыць цалкам нармальным палітычным працэсам, асабліва ва ўмовах стратэгічнага крызісу, калі шлях да пераменаў аказаўся больш доўгім і складаным, чымся тое падавалася ў 2020 годзе. Нічога, ў прынцыпе, страшнага не адбываецца. Гэта і ёсць палітычная барацьба, якая часта бывае справай такой бруднай. Чвэрць мільярда еўраў гучыць моцна, але раздзяліўшы гэта на 3 гады, падзяліўшы на ўсіх зацікаўленых прадстаўнікоў грамадзянскай супольнасці, людзей у патрэбе, палітвязняў да іх сваякоў, ці застанецца пра што спрачацца. Аднак на сёння гэта ўзровень падтрымання, які яшчэ не факт, што будзе нададзены, і адлюстроўвае тое, на што могуць спадзявацца беларускія дэмакратычныя сілы. Марыля Дакуцька, Белсад.